Добрага часу, яснавяльможныя панове. Зноў мы рады вітаць вас на літоўскім легіёне. У адной з папярэдніх перадачаў мы з гісторыкам Александром Валерьяновичем Белым уздымалі тэму канфлікту стара-літвінаў і млада-літвінаў у канцы 19 пачатку 20 стагоддзяў. Сёння мы з'яўляемся сведкамі па сутнасці новага канфлікту. Ужо сучасныя беларусы спрачаюцца з сучаснымі балтамоўнымі літвінамі з Літоўскай рэспублікі за спадчыну даўняй літоўскай манархіі. Сённяшняя наша размова з панам Александром заключаецца ў тым, што мы паспрабуем выдзеліць пэўныя, можна сказаць, элементы, дзякуючы якім сучасныя беларусы і балтамоўныя літвіны выбудоўваюць пераемнасць са старой Літвой. Добрага дня, Александр Валерьянович. Доброго. Спачатку для адлюстравання, на мой погляд, узроўня аргументацыі пераемнасці, прынамсі яшчэ ў першай палове 20 стагоддзя, я прывяду адзін даволі разгорнуты прыклад. На пачатку 20 стагоддзя прадстаўнікі млада-літоўскага руху імкнуліся выбудаваць пераемнасць менавіта з язычніцкай да крэўскай сярэднявечнай Літвой. І, наколькі мне вядома, адным з такіх у той час успрымаўшымся сур'ёзным, адным з такіх аргументаў была эпоха знакамітых літоўскіх паходаў, прынамсі 12-13 стагоддзяў. І даводзілася, што ў той час у рабаўнічых выправах па розных прычынах у рабаўнічых выправах літоўскіх дружынаў удзельнічала вялікая маса насельніцтва, якая не ўся пазней склала баярскі стан літоўскай монархіі, то бок рыцарства ў прывілеяваную вайсковую эліту. Тут хацеў бы трошачкі пакрытыкаваць дадзены погляд. Першае, так, крыніцы сапраўды, прынамсі 3 крыніцы, апісваючы 3 розных паходы, узгадваюць некую неверагодную лічбу ваяроў літоўскіх, удзельнічаўшых вось у пэўнай рабаўнічай выправе. То бок адзін раз названа лічба 1500, другі раз 2000, трэці раз зусім 7000. І у адной крыніцы узгадана, што гэтыя ўсе ваяры былі коннымі. Так, сапраўды, мы такое маем, што это нейкая неверагодная колькасць. Зразумела, што лічбы сярэднявечных крыніц гэта асобная размова і асобная размова для крытыкі, але ўсё ж такі ва ўяўленні гэтых храністаў і летапісцаў гэта нейкая, даволі вялікая колькасць людзей, даволі вялікае войска на той момант. Але, і вось тут, як заўсёды, ёсць адно але. Прафесор Лаўмянскі яшчэ у папярэднім стагоддзі заўважыў адну вельмі цікавую з'яву, калі аналізаваў перапісы войска літоўскай монархіі 16 стагоддзя, мы іх трымаем. Што менавіта заўважыў? Што на уласнай Літве баярства, рыцарства, без розніцы дробнага, заможнага, больш, чым на Літве і на Літоўскай Русі і Жамойці разам узятых. Альбо больш, альбо там прыкладна столькі ж. То бок ён адзначыў нейкую неверагодную колькасць менавіта баярства, то бок вось гэтага, а асабліва дробнага рыцарства. Вось менавіта на ўласнай Літве. І другі момант, хацеў бы тут спаслацца на даследаванні прафесора Дубоніса, які у 15-16 стагоддзях выдзяліў у крыніцах асобны пласт сялянства, манаршых сялянаў, якія належалі вялікаму князю, лейці. Не будзем звяртацца да іх функцыяў, але прафесор Дубоніс прыйшоў да высновы, што гэтыя лейці, сяляне, гэта адбітак ці асколак вось той даўняй Літвы, тых даўніх дружынаў, лейці як малодшая Літва, то бок як бы яны як дапаможнікі гэтай Літвы, якія вось пазней не сталі уласна баярамі, а засталіся великакняжацкімі сялянамі, якімі апекаваўся вялікі князь, яны выконвалі для яго там пэўныя функцыі, там конегадоўля, ахова памежжа, нейкія ў некаторых паселішчах нейкія нават такі, можна сказаць, умоўна паліцэйскія функцыі. Вось. То бок мала таго, што мы маем вось гэту агромністую колькасць баярства, вельмі ўражваючую у параўнанні з вялізнай літоўскай Руссю. Так? І да таго ж мы маем яшчэ вось гэты асколак вось гэтых лейцаў, то бок, магчыма, былі яшчэ нейкія, проста якія не дажылі да 15-16 стагоддзя пласты такіх вось сялянаў.
У плане, што я хацеў вось сказаць, што дзякуючы гэтаму, то бок тыя масы насельніцтва, якія ўдзельнічалі ў гэтых выправах, мне здаецца, ўсё ж такі можна прасачыць. І такі ўзровень аргументацыі, што ну вось як бы дружыннікі і літоўскія кунігасы вадзілі ў паходы нейкую вялізную колькасць проста звычайных земляробаў, так, ну якіх мы не можам нідзе там пабачыць, прасачыць і гэтак далей. Як бы ну яна можна ставіць тут знак вялікага запытання. Вось. Ну, я хочу тут сказать, что я невялікі знаток уласна той эпохі, так, я не займаўся прафесійна гэтым, як бы, але некаторыя рэчы я заўважыў і сам, напрыклад, ну, я думаю, что таких корпораций, як сослов'яў, таких служылых корпорацый, их назваць, як лейці было некалькі, ну, былі такія, як я разумею, барці, ну, і, дарэчы, магчыма, былі нашчадкамі переселенцаў з Прусіі, аднаго з племёнаў прускіх, якія ну, былі такімі, умоўна кажучы, ваеннымі інжынерамі таго часу, так, яны займаліся пабудовай розных там гацяў, грэбляў, там, і прокладка гэтых дарог, там, мастоў, адказвалі за гэтую функцыю таксама, і гэта значыць, што ну, это дзяржаўніцкая функцыя, это менавіта ўдзел у тым стварэнні той пачатковай літоўскай дзяржавы. Таксама была такая праслойка, вядома якраз на тэрыторыі Беларусі, там, ну, прыватнасці, там ёсць значныя сляды, і там ёсць вёска такая Жыгуны ў Пастаўскім раёне, і жыгунамі ў Нарыбоцкай пушчы называлі вось такіх рэліктавых літоўскамоўных. Ну, Жыгіс гэта якраз паход, а функцыянальна яны займаліся, магчыма, вось гэтымі ну, былі чымсьці накшталт такіх фелд'егераў такіх, да, такой военной пошты, там, яны, калі там, ну, наприклад, скажем, Орда нападала там, да, на Литву праз Нарыбоцкую пушчу, то яны папярэджвалі там, значит, доставляли гэта ставку великага князя, там, да, потым распараджэнні ягоныя абарончыя. Вось. І што цікава, што менавіта гэтыя людзі на 19 стагоддзе захоўвалі літоўскую мову, да? Гэта значыць, яны, відаць, былі ну, асабліва нейкім духоўным чынам такім, да, псіхалагічна звязаныя з гэтай пачатковай літоўскай дзяржавай. Так што гэты тэзіс пра тое, што все ж таки ну, як бы праслойка людзей, якая ўдзельнічала, ну, хай на самом низовым узроўні, да, з такімі простымі функцыямі, там, без Так, зразумела, што была большая, чым у яна вас была значна пазнейшая больш, баярства. чым Так. процент этой літоўскай ўласнай шляхты, там, ну, у часы бітаў яшчэ баярства. Вось. І гэта, ну, гэта пэўны все ж таки аргумент, да, што это была дзяржава, калі стваралася не толькі вось этой, як яна потым ужо як бы узурпавала сабе ўсе ўладныя функцыі гэтай вось баярства, потым шляхты, значыць, это, але больш шырокая, да. Ну і мова іх, ну, тут, конечно, існуе безліч гэтых розных там люцічскіх, там нейкіх яшчэ там русінскіх іншых версій, там, да. Ну яны выглядаюць все ж таки антынавукова, да. І ёсць шырокі навуковы кансенсус, які, ну, не толькі ён унутры літоўскі, там, да, як бы, я думаю, што польская гістарычная навука, любые еўрапейскія там заходнія вучоныя, там, да, апроч нейкіх там, ну, фактычна усходнеславянскіх фолк-гісторыкаў не ставяць пад сумнеў вось гэтую літоўскасць паводле мовы, паводле вось гэтай міфалогіі пачатковай, да, вось гэтай балцкай гэтай дзяржавы. Таким, можна сказаць, што так, у такой фармулёўцы, як пан вось зараз апошні сфармуляваў, то я ў прынцыпе пагаджуся, што так, у будаванні ранняй літоўскай манархіі вполне сабе маглі прымаць удзел і іншыя сацыяльныя пласты, а не толькі ўласна дружыннікі і кунігасы, якія пазней ператварыліся ў князёвых баяраў, так? Згоден, але все ж таки, ну, без перагібаў, і гэта, ну, не ўсеагульна нейкі народна-нацыянальны ўзровень. Я б так не сказал. Ну, гэта вось было адной з тых, скажем так, інтэлектуальных прапаноў, скажем, вось гэтай хвалі літоўскае нацыянальнае ўдраджэнне там 1880-х і пазнейшых гадоў, то што яны прапанавалі вось гэтым
сваім сучаснікам там селянам, якія пачыналі атрымліваць адукацыю, чаму яны мусяць атаясамліваць сябе вось гэтай старажытна-літоўскай дзяржавы. І гэта былі дастаткова такія эмацыйна моцныя, што вось, ну, вось мова і непасрэдна кроў, да, вось гэта, што менавіта вашы продкі стваралі гэтую дзяржаву, так? І ясна, што калі казаць параўноўваць гэтых літоўцаў і, напрыклад, ну там беларусаў, ну, маю на ўвазе сапраўдных беларусаў, да, не старакатолікаў, а беларусаў там з-пад Дняпроўя і Падзвіня, да, то, ну, просто непараўнальныя, да, гэтыя падставы. Ну, так. Каму лічыць сябе нашчадкамі там, тых, пра каго там Міцкевіч піша ў Конрадзе Валенрозе, з Літвіні врацалі, так? Ну, вось гэтыя літвіні, якія врацалі з тых гэтых паходаў, да, это вось якраз былі, ну, бускі больш, і явна гэта былі людзі вось гэтыя, да, там, ці там, ну, і фантастычныя, які называюць там лічбы, колькі людзей там скончыла самазабойствам там пры абароне замка Пілены, там, да, вось, як бы там нейкія тысячы, як бы там, ну, можа, гэта больше, але, ну, это што, ж былі там тым ліку і простыя людзі, так, вось. Так што, Ну, так. Ну, але гэта... тут, я думаю, мы ўсё роўна з панам пагадзімся, што як бы як ні круці, тут мы ўсё роўна маем справу з нацыянальнай міфалогіяй, як бы, з міфатворчасцю нацыянальнай, у пэўным сэнсе. Ну, разумееце, як бы там, калі, там, напрыклад, рускім людзям расказваюць там пра Пушкіна, пра залаты век рускай культуры, то таксама ж трэба разумець, што абсалютная большасць продкаў сучасных там рускіх, там, да, напрыклад, яна не была на той момант носьбітамі той культуры высокай. Так, я тое, в прынцыпе, і сказаў. Носьбітамі і спажыўцамі, так, як бы, ну, ідзе паступовае сімвалічнае пашырэнне, якое, ну, так развіваюцца все, як бы, там, любое нацыя будаўніцтва. І тут, як бы, там, ну, у літоўцаў просто як ні ў кого ні ў кого няма большых падстаў, чым у літоўцаў на вось прэтэндаваць на гэтую спадчыну вось той старажытнай дахрысціянскай балцкай Літвы. Вось. Ну, была яшчэ падстава ў старалітвінаў, ну, трошачкі яны, скажем так, і прапусцілі. Ну, так, але яна могла быць вырашацца толькі ў тым самым комплексе, па сутнасці, бо як бы, ну, то будавалі ж адну і тую ж дзяржаву, не две адначасова дзяржавы існавалі, да? Так. Вось, конечно. Гэта мы трошачкі закранулі тэму, як выбудоўвалася вось гэтая пераемнасць, якія метады і спосабы выкарыстоўваліся ў першай палове, прынамсі, 20-го стагоддзя, так? Зараз мы паразмаўляем, дык, а як жа справа з выбудаваннем пераемнасці ў Літоўскай Рэспубліцы выглядае сёння? Да. Пан вельмі добра знаёмы з іх сітуацыяй, пан там жыў пэўны час. Ну, жив это перабольшні, бываў, там, як бы, там, знаёмы з многімі, там, з пэўнымі публікацыямі, маю сваю карціну ў галаве на гэты конт. Раіўся таксама з людзьмі некаторымі, там, як, каб падрыхтавацца да гэтага эфіру. Ну, і вось, тое, просто мы кажам, вось гэта такое апеляцыя да вось гэтай архаікі, да старажытнай балцкай міфалогіі, рэлігіі, да хрысціянскіх часоў, вось, да літоўскай мовы першых князёў, да імёнаў вялікіх князёў, так, як бы там. Гэта ўсё сітуацыя, якая панавала спачатку ў літоўскім нацыянальным руху, потым ужо ў адноўленай літоўскай дзяржаве міжваеннай. Вось, і яна, ну, в прынцыпе, не выходзіла за межы вось гэтага кола сімвалаў, так, вось, але зразумела, што з цягам часу стаў адчувацца, як бы, там, ну, дэфіцыт аргументаў, ну, такой, ну, скажем, у гістарычнай спрэчцы там з тымі ж палякамі, там, гіпатэтычна з беларусамі, там, ну, якія там яшчэ, ну, на той момант, можа, не, ну, але там хтосьці ўжо пачынаў прад'яўляць такія прэтэнзіі. Вось, і таму гэта адбудова легітымнасці, яна стала прыцягваць і іншыя аргументы таксама. Вось, ну, у савецкія часы было складана з гэтым, і пераважна ў савецкія часы працягвалася тая самая культывацыя вось гэтай гістарычнай пераемнасці з старажытнай Літвой, са змаганнем з Тэўтонскім ордэнам.
бо змагання з літоўскім ордэнам, Грюнвальд, Жальгірыс, гэта ўсё больш-менш рэзаніравала з савецкімі тымі ідэйнымі наратывамі, таму што вось там великая перамога там в войне з Германіяй, да, вось гэта ўсё як бы там і літоўцы, якія як быццам бы там са глыбокай старажытнасці з гэтымі тэўтонамі змагаліся, это ўсё выдатна пасавала. Ну, але паступова назапашваўся як бы там іншы матэрыял, і па-іншаму літоўцы пачыналі глядзець на сваю гісторыю, ужо не так катэгарычна яны адкідалі вось гэты посткрэўскі перыяд і асабліва і нават постлюблінскі перыяд, да, тому што ну, бо для гісторыкаў стаў там Шапокі і іншых там міжваенных гісторыкаў Літвы, то ну, фактычна там ужо Крэва было там цяжкім ударам па літоўскай дзяржаўнасці, да? А ўжо Люблін все яе пахаваў. Просто вось як бы там наступила жахлівая паланізацыя там і не хацелася нават нікога ведаць там, што называецца, да, там з тых часоў, все здраднікі, там можа апроч там пары чалавек там на кшталту там Януша Радзівіла. Януша Радзівіла, да, які там трошки там, значить, там штосьці спрабаваў, уступіўшы саюз са шведамі, там, значить, расквітацца з тымі праклятымі ляхамі. Але генеральна это было просто адкіданне гэтага перыяду гісторыі, непрызнаванне яго за свой. І гэта, ну, гэта нават і цяпер вельмі моцна адчуваецца, таму што, канешне, такі тыповы сярэдні літовец, не вельмі адукаваны, ён, мабыць, і дагэтуль успрымае гісторыю вось у такой парадыгме, у значнай ступені. Хаця яна ўжо пачынае размывацца. І вось як яна размываецца. Ну, я думаю, што агульна можна сказаць, што заўжды усе гэтыя нацыянальныя рухі пачынаюць з нейкіх вельмі простых міфаў, ну, можна сказаць, прымітыўных, але потым па меры таго, як дзяржава развіваецца, сцвярджаецца, цывілізоўваецца, так, ёй патрэбны і больш высокаінтэлектуальны наратыў, там вось і больш тонкія аргументы, больш такія сімвалічна выбудаваныя. Вось. І калі мы паглядзім на сучасную Літву, то ну, вось, адным з такіх вельмі важных праектаў нацыянальных уже 21 стагоддзя было аднаўленне палацу вялікіх князёў у Вільні, так, это было ніжняе замку там, ось, і это уже такая Літва ренесансная, так, это той замак, з якого там, ну, скажем, Жыгімонт Аўгуст там, да, кіраваў Літвой, там, да, там, вось, калі ўжо паланізацыя як бы была даволі глыбокай, там, да, вось, Жыгімонт Аўгуст наўрад ці размаўляў па-літоўску, да, наколькі вядома, таму што прэтэндуюць на тое, што Аляксандр быў, магчыма, апошнім манархам, які, ну, разумеў... Я не змог пакуль знайсці аргументацыю. Ну, вось, ну так, лічыцца... Казімір яшчэ так, Казімір, што Казімір яшчэ мог ведаць літоўскую мову, што яго Гаштольд вучыў, так, вось што я сустракаў. Жыгімонт Аўгуст там наўрад, ну, в сэнсе, на гэта нават не прэтэндуюць, але тым не менш ён як бы вось, і дарэчы, колькі было, паглядзець, колькі было літоўскай крыві ў Жыгімонце Аўгусце, это просто, ну, там, нейкія лічаныя адсоткі, да, хто ён быў? Ён быў там русіна, немца, італьянцам, да, нейкім такім, да, і трошкі ў яго там было этой літоўскай крыві. Ну, так, дынастыя Романаў таксама была ўжо пад канец нямецкай. Вось, ну, але тым не менш, ну, это быў літоўскі манарх, легітымны, там, да, прамы нашчадак памяці вось гэтых Ягайлы, там, ну, і ранейшых, там, Альгерда і магчыма, там яшчэ ранейшых вялікіх князёў. І трэба разумець, што, ну, ўжо на момант анексіі, на момант апошняга раздзелу замак ніжні быў руінай, і яго знеслі там, не памятаю, там на рубяжы 18-19 стагоддзяў, ну, яго адбудова была сапраўды моцным нацыянальным праектам, там шмат хто ахвяраў грошы на гэта, там крытыкавалі яго за тое, што недастаткова гістарычных падстаў, што можа не варта, можа там аднавіць у якасці такой жывапіснай руіны, маляўнічай, штось такое, да? Але зрабілі менавіта вось паўнавартасны там будынак, як бы сімвалічна вартасны там, да, дзе ну, в асноўным музей, але там канферэнц-зала такая, як бы статусная і так далей. І гэта вось прыклад таго, як
держава ўжо як бы рэнесанснага часу і тыпу успрымаецца таксама як свая, да? І гэта ўжо сцвярджаецца у масавай свядомасці. Вось. Ці можна прывесці яшчэ там іншыя прыклады, што таксама з'ява ўжо 21 стагоддзя і таксама немагчыма ўявіць у часы гэта там яблонскія сашапокі, что ну таким как бы, так сказать, державным святом, ну не выходным днем, але тем не менш, как бы, такой официальной святочной датой является 3 травня, День Конституции Речи Посполитой. Да, это то, что, ну, вы спытайте там у белорусских националистов, абсолютное большинство вам, ну, ритуально позу кобры примет, да, значит, там, и почне выпускать отруту, значит, на рефлекторную на эту дату. І гэтаксама рабілі літоўцы там 30-х годах, там, ці не ведаць, у 70-х годах. А сёння гэта ўжо афіцыйна святочны дзень. Там, ну, можа, не кожны літовец шараговы гэта вспомніць пра гэты дзень, да, таму што ён не выходны. Але тым не менш адукаваны людзі гэта ведаюць, яны ўжо гэта прынялі. Вось это, і гэта вельмі важна. Іншымі словамі, Літва сімвалічна прызнае сябе адной, скажем так, з двух дзяржаў, якія складалі Рэч Паспалітую, там, Республіку абодвух народаў, як яна называецца. То бок выходзіць, што у наш час сучасная Літва паступова адыходзіць ад рэзка нацыяналістычнага наратыву і шукае ўласнае месца ў цывілізацыі былой Рэчы Паспалітай абодвух народаў. Правильно я Менавіта разумею? так. Прынамсі, ну, людзі майго кола, з кім я ж не размяркоўваю такія пытанні з выпадковымі накамі на вуліцах ці падчас баскетбольных матчаў, да, як бы я размаўляю з тымі людзьмі, якія мне даступны, якія фармуюць гэты дыскурс там, да, ось, То бок з інтэлігенцыяй. так, і пераважна з гісторыкамі. Вось. І безумоўна так, яны эвалюцыянуюць гэты бок. Ну, вось Марыус, якіго Дарашкевича, здаецца, даследчык шляхецкай культуры Літвы 18-19 годдзяў. Вось недавно, калі гэта было ў ліпені ці ў канцы чэрвеня, здаецца, канец чэрвеня, ініцыяваў там вось такі, забыўся назву маёнтка, фэст пана Тадэвуша, да? Прычым менавіта канкрэтна па першай кнізе «Гаспадарка». Вось, з рэканструкцыяй. Можа, не ўсе нашыя слухачы гледачы ведаюць. Пан Тадэвуш гэта самая, ну, такая геніяльная эпічная паэма Адама Міцкевіча. Так. Да, прысвечаная Літве, але Літве ў сэнсе Навагрудчына, таксама, тагачасная, да? Вось. І вось пан Тадэвуш таксама робіцца ў наш час. Ну, ясна, што літоўскі пераклад ёсць яшчэ 70-х гадоў. У мяне нават ёсць гэтая кніжка, правда, я пакінуў яе ў Літве ў знаёмых, таму што не вывез весь багаж. Але вось гэта яшчэ адзін прыклад, таму што, ну, немагчыма як бы там базіраваць легітымнасць дзяржавы толькі на адным перыядзе і самім адмаўляцца ад вось гэтых, ад такіх доўгага часу яе існавання, ну, хай сабе ў трошкі рэдукаванай форме, але, ну, такая была літоўская дзяржава на тыя часы. Таксама можна паглядзець, як літоўцы старанна захоўваюць і шаноўваюць спадчыну Віленскага універсітэта. Ну, Віленскі універсітэт, ён храналагічна выходзіць за рамкі ВКЛ, ён працягвае сваё існаванне ў 19 стагоддзі. Это вельмі важная з'ява акурат для 19 стагоддзя, для Літвы пад расійскай акупацыяй. Але гэты перыяд увогуле вельмі важны. Мы калі-небудзь зробім яшчэ не адну перадачу, дзе мы растлумачым важнасць менавіта гэтага перыяду, асабліва для нашага руху, гэтых нашых там новых старых літвінаў, да? Але у Літве гэта, ну, все там назвы дзедзінцаў гэтых захоўваюцца, там, да, мемарыяльныя шыльды там і літоўскамоўным, і польскамоўным дзеячам. Калісьці ў свой час там было шмат калізій, да? Ну, мы памятаем, што вось як бы
сцвярджэнне літоўскасці гэтага універсітэта новое ну не без трагізма адбывалася там, да, і што После гэты Другой световой войны. і што гэты вучоныя выкладчыкі універсітэта Стэфана Баторыя там яны пераважна пераехалі ў Торунь, это ўжо было другое перасяленне універсітэта в Частка ў гісторыі. Познань, частка ў Познань, як прафесор Больше Лаўменскі. за Торунь, да, да. Так. Калісьці ў Кіев, да, у 34 годзе ён перасяліўся, так бы мовіць, а вось потым у Торунь. Тым не менш, як бы зараз гэта ўспрымаецца, трактуецца як скразная гісторыя, там, да, вось і спіс гэтых рэктараў там суцэльны ёсць там, да, як бы там это все, як бы, і ну тут мы можа у канцы размовы перайдзем для адной з падстаў магчымай адбудовы гістарычнай пераемнасці для Беларусі таксама, як бы, як прыклад. Вось, ну увогуле я хочу сказаць, што это все, что про что я кажу, гэта не прадмет, на мой погляд, для якіх там насмешак, кпінаў, казаць, што вось гэта нашчадкі там сялянаў літоўскамоўных прысвоілі сабе там это, ну, это абсолютно нормальный шлях, так, як бы там нашчадкі якіх-небудзь там французскіх, нямецкіх, іспанскіх сялянаў сёння, як бы там яны прайшлі той самы шлях. Усюды, значыць, у часы феадалізму это паўнапраўная, палітычна паўнапраўная праслойка была адносна нешматлікай. Вось, і яна захоўвала манаполію, ахоўвала гэту манаполію усяляк, да, старалася усяляк абмежаваць сацыяльныя ліфты, потым гэта стала прычынай для, ну, скажем так, для нацыянальна-вызваленчых рухаў, там, для сацыяльных рухаў, для буржуазных дэмакратычных рэвалюцый і так далей. І, ну, прынамсі, фармальна было сцвярджэнне таго, што палітычныя правы належаць усім людзям па нараджэнні, да? Вось, як бы, такая на сённяшні дзень мадэль, і я думаю, што она больш справядлівая, яна таксама не без недахопаў, але ну, і на сьогоднішній день тяжко пропонувати альтернативу, тому що таленавіті люди нараджаються, можуть народитися у будь-якій сім'ї, да, які потрібні державі, потрібні певній галині мистецтва, культури, промисловості і так далі. Ось. І литовці, я думаю, ну, вибудовують свою лінію легітимності ось гэтую, і пераемності з ВКЛ абсолютно справедливо. І для білорусів, для тих, хто хоче відбудувати так само пераемність з ВКЛ, яны не предмет для кпінаў і ненавісці павінны быць, а павінны быць прыкладам, станоўчым прыкладам. Ну, наколькі я разумею, все яшчэ на сённяшні момант далёка не вычарпаны матэрыял для адбудовы пераемнасці, паколькі, ну, скажем так, да, мы сапраўды бачым, што ў інтэлігентных колах сучаснай Літоўскай Рэспублікі і нават ужо дзесьці на палітычным узроўні вось гэтыя страчаныя цагліначкі традыцыі, яны паступова дабудоўваюцца назад. Так. Але ж яшчэ матэрыял далёка не вычарпаны, так? Ну, калі мы кажам пра Літву, то ну, як ну, скажем, ну, назіральнік все ж таки, ну, вельмі пазітыўна ставіцца да Літвы, па-сяброўску там, да, тым не менш, як бы, ну, у чымсьці і крытычна, і вось я разумею, што асабліва рэсурс 19 стагоддзя і вось гэтых старалітвінаў, пра якіх мы ўжо не раз размаўлялі, вось ён недастаткова ужываецца. Фармальна гэта як бы ўжо быў час, калі, ну, дзяржаўнасць не існавала, але людзі, якія памяталі пра гэтую дзяржаўнасць, працягвалі пра яе змагацца, у тым ліку узброеным шляхам, да, вось, альбо праз змовы, якія выкрываліся і каштавалі жыцця і свабоды, там, і мы ведаем паўстанні, там, да, вось гэтых, ну, Касцюшка, Наполеона, часы там 30-й год, 63-й год, але ж былі яшчэ і іншыя, была змова Шымона Канарскага, была змова братэрняга саюзу літоўскай моладзі і так далей, да? То гэта было весь час, ішло змаганне за аднаўленне Літвы, літоўскай дзяржаўнасці. Ну, хай сабе там... Словам і зброяй. Так, да, і словом, зброяй, марамі, значить, формуляваннем новой либо літоўскай нацыянальнай традыцыі на польскай мове, але тым не менш літоўскай нацыянальнай, бо яна так спрымалася. Вось. І дагэтуль існуюць пэўныя там, ну, дастаткова моцныя фільтры
у Літве на ўключэнне гэтых людзей, з'яў, сімвалаў у нацыянальны дыскурс. Ну, нават взять того ж Каліновскага, там, напрыклад, да, там, у яго там складана для ацэнкі асоба. У Літве з аднаго боку вуліца Каліновскага, да, як бы, здаўна, з савецкіх часоў. І прычым у Літве, у тым ліку на Жмудзе, вельмі высокі працэнт людзей рэальна прыняў, ну, адносна высокі, прыняў удзел у паўстанні, так, дробнай гэтай жмудскай шляхты, там, да, вось гэтых сялянаў такіх кшталту, там, як там лясная варта, такого тыпу. Але потым яны расчараваліся. Ну, у тым, што паўстанне было занадта польскім, занадта польскацэнтрычным. Вось, і Ну, нават польскім людзі, рэч паспалітаўскім. ну, мы тут хочам так лічыць, палякі, на Не, жаль, ну не зразумела, що лічаць воно паспалітым. називалося польським, воно усприймалося таким А, усеагульнопольським, но це все одно ну польська так, була так. ще Речпосполитовська, от того нікуди не діться, Вось, не але, ну, скажем НДРська. так, Ось. ну, далёка не так літоўцы ушаноўваюць гэта Каліновскага, напрыклад, да, там, як ён можа быць нават па чыста унутрылітоўскіх мерках гэтага заслугоўваў, бо ён ж такі, як ні круці, паводле яго, ну, асабістых перадсмяротных прызнанняў, ён памёр за Літву, як бы, за такую Літву, якая яна на той момант разумелася, якая ўключала сябе і гэтых літоўскамоўных у кожным разе таксама. Яна іх же не тое разуменне Літвы, яго што яно ж не выключала літоўскамоўных, так? І у тым ліку жмудзінаў тых, як бы, там, да, як бы, ніхто ж не казаў, што яны не з'яўляюцца часткай палітычнага літоўскага народу. Вось, і вось тут за ресурс, але гэта якраз той ресурс, які яшчэ ў большай ступені мусіў бы апеляваць да того, што мы, ну, будзем паступова пераходзіць размову, апеляваць да вось сучасных грамадзянаў Беларусі, да, вось гэта 19 годзе, потому что это якраз той перыяд, дзе ёсць найбольш аргументаў для, ну, прынамсі, часткі тэрыторыі, часткі насельніцтва Беларусі прэтэндаваць на тое, што яны маюць сваю долю, свой удзел у гэтай літоўскай палітычнай культурнай традыцыі, менавіта 19 стагоддзя. Мгм. Ну і тады звернемся ўжо паўнавартасна да пытанняў сучаснай Беларусі. А як пан лічыце, ці неабходна ёй увогуле вось гэта старалітоўская спадчына? Ну, гэта пытанне насамрэч, таму што дзеля чаго? Вось, напрыклад, дзеля чаго сучасная, там, як называе сябе Рэспубліка Беларусь, хаця яна зразумела, што яна ніколі не была фактычна рэспублікай, а цяпер яна ўжо максімальна далёкая ад рэспубліканскага ладу. Вось. Незразумела навошта гэта спад, потому што, ну, Літва як лацінская каталіцкая дзяржава, якая разам з усёй цывілізацыяй лацінскай паступова развівалася у бок вось гэта асветніцтва, мадэрна, дэмакратыі, адкрытасці, публічнасці ўлады. Все гэтыя ідэалы сучаснай Беларусі абсалютна не блізкія, і тады на што канкрэтна Беларусь хоча прэтэндаваць? Вось у чым пытанне, што яна хоча вынесці з гэтай. І фактычна атрымліваецца так, што літоўская спадчына трактуецца сучаснымі беларусамі большасцю, прычым як і праўладнымі, там кшталту Марзалюка, і не толькі, так і, ну, скажем, апазіцыйнымі, там, так званымі нацдэмамі, свядомымі, як частка агульнарускай праваслаўнай цывілізацыйнай спадчыны, што гэта такая была, ну, правінцыя колішняй там Русі, там, ну, ці там белай Русі, там є часткі, там, вось, і што гэта была такая, ну, русінская, Такая, ведае пан, як такі прастора каланізацыі. да, І другая Русь, культурнай, там, і да. фізічнай, як штосьці такое, да. Ну, былі там нейкія жмудзіны, як былі там на ўскраіне Новгарада былі нейкія там карэлы, Іжора, Весь, там, да, вось, якіх трэба было паступова рутэнізаваць, там, да, прывесці вось гэты да агульнаправаслаўнага займенніка, да, вось, як бы, і быццам бы вось так і прачытваецца гісторыя Беларусі, Літвы ці беларускай дзяржавы ВКЛ, так? Дык вось гэта ўжо вялікае пытанне, каму патрэбная такая
так, вось гэтая беларуская ВКЛ, да, ну яно можа служыць падставай, напрыклад, як літоўцы баяцца для будучай там анексіі, да, там часткі тэрыторыі Літвы, да агрэсіі супольнай расійска-беларускай, напрыклад, да, там гэта фактор такі пагрозы, і ён не стварае падстаў для дыялогу культурна, для нейкіх супольных культурных і тым больш палітычных праектаў ані з Літвой, ані з Польшчай. Ну, тому что все ж таки больш-менш, ну, там, гісторыя, разуменне гісторыі і сучасныя бы ўзаемаадносіны паміж Літвой і Польшчай больш-менш гарманізаваны. Ну, не до конца, але так, больш-менш. Вось. Ну, І, лепей, чым паміж Літвой і Беларусю, скажем да, так. да. І калі тут гульню включаецца это Беларусь сваёй гэтай праваслаўна, выбачаюся, праваслаўна-чекісцкай дзяржавай ВКЛ, то надыходзіць поўны хаос, да, як бы, вось, і вось пан сам назваў гэта у адной з папярэдніх нашых размоў хімерай. Тэрмін, які я выкарыстаў у асноўным да беларускага нацыяналізма, што ён з'яўляецца хімерай двух традыцый. Што я меў на ўвазе, патлумачу для нашых гледачоў. Пад словам хімера я маю на ўвазе наступнае. Калі вось бярэцца, допустим, умоўна, пэўная колькасць элементаў з адной традыцыі, допустим, з літоўскай, выкідваецца тое, з чым псіхалагічна некамфортна. Допустим, польскамоўныя шляхетныя літвіны, так, ну некамфортна, ну нейкія яны не свае, быццам бы. І, допустим, ужыванне балцкіх гаворак літоўскай арыстакраты, вайсковай арыстакраты ў 13-14 стагоддзі. Не, нам не падабаецца, у нас яны ўсе абрушчаны ўжо ў той час будуць. Вось, вот это бярэцца ад традыцыі літоўскай Русі тое, што сімпатычненькае, ну, паклонскага не бярэм, ён здраднік, і таму падобнае. Вот выкідаецца, вычышчаецца, склейваецца, і кажа, вот это наш беларускі нацыянальны наратыў, все павінны так гэта шанаваць, так гэта ўспрымаць, мы там нашчадкі літвінаў і русінаў, і гэтак далей, гэтак далей. І вось гэта для мяне поўная хімера, гэта непоўнасць традыцый. Гэта такая выбарачны такі падыход. Вось што я меў на ўвазе пад гэтым. Ну так, але ён як бы фактычна выхалошчвае як бы, і тую і другую традыцыю, не дае паўнавартасна развівацца. Калі б землі сучаснай Беларусі, можна так сказаць, вярталіся б у Еўропу, то як іх жыхарам неабходна змяніць трактоўку вось гэтай менавіта старалітоўскай традыцыі і яе спадчыны на землях сучаснай Рэспублікі Беларусь? Ну, тут трэба сказаць, што нарэшце трэба прызнаць, гэта думка прабівае сабе дарогу вельмі цяжка, што тэрыторыя сучаснай Беларусі неаднародна ў гістарычных адносінах, сваёй, скажем так, гістарычным радаводзе, і што ёсць тэрыторыі, ну, на паўночным захадзе, ну, так званая беларуская панямонія, альбо, лепш сказаць, усходняя Літва, якая генетычна звязаная з гісторыяй менавіта вось літоўскай дзяржаўнасці, ВКЛ і Літвы 19 стагоддзя, і што яна вельмі позна пачала называцца беларускай і часткай Беларусі, і толькі вось на моўнай падставе. Таму што іншыя аргументы, ну, фактычна і этнаграфічныя і гістарычныя, яны ніяк не сведчылі на карысць яе беларускасці. Вось, і ну, а калі казаць там пра падзвінне Прыдняпроўя, гэта як бы іншае, это сапраўды там русінская традыцыя, якая там, якую можна выводзіць там з часоў там Рагвалода і Рагнеды, там, да, Ефрасіні Полацкай і так далей, і там Кірылы Тураўскага, так. Ёсць яшчэ адзін элемент тэрыторыі Беларусі, гэта заходняе Палессе, якое фактычна з'яўляецца асколкам паўночнай Валыні, і яно працягваецца у гэтае так званае беларускае Падляшша, так, вось, бо гэта большая частка Падляшша, якая на поўдзень ад рэкі Нарэў, это ж таксама асколак этой галецка-валынскай дзяржавы колішняй, так, у Дарагічыне каранаваўся Даніла Галецкі менавіта, да, адзіны раз. Вось, так што гэта ну, і гэта традыцыя так, не зусім стандартная беларуская. І, дарэчы, у яе свая гісторыя прысутнасці ВКЛ, таму што
ну, пэўны час вялікі Луцк быў адным з найважнейшых дзяржаўных цэнтраў Літвы, літоўскай дзяржавы. У часы Вітаўта, менавіта ў Луцку Вітаў збіраўся каранавацца. Вось, там дагэтуль ёсць гэты Не, шыкоўны замак. я прошу прабачэння, вымушаны пана паправіць, не каранава, там з'езд, дзе абмяркоўвалася каранацыя, а каранацыю ён Ну, чакаў ўжо ў Вільні. Ну, ну, сам можа быць, з'езд, так, гэты, так. дзе монархі сабраліся, Ну, так, у Луцку на Валыні. Так. да, да, і потым бы і пры Свідригайлу меў вялікае значэнне Луцк, так, вось, і гэта, дарэчы, сядзіба першага каталіцкага біскупства ў Літве. Пра гэта мала ведаюць, але гэта так і ёсць. Яшчэ ў 1070-х годах, як бы яно было заснавана, яшчэ да афіцыйнага хрышчэння Літвы. Это было, Мгм. вось. І вось наш гэты, ну, там, Берасці, Пінск, Кобрын, гэта працяг гэтай традыцыі. І нават гэтая мясцовая, ну, там, не ведаю, назовем ее там заходнепалескі дыялект, там, не ведаю, там, каб не называць его паўночнаўкраінскім. І ён таксама у часы Вітаўта, там, і яшчэ трохі пазней, это як была аснова, ну, тагачаснай вось гэтай канцылярскай мовы ВКЛ. І зараз жа існуюць там спробы там кадыфікацыі мовы і ў Падляшшы, і на заходнім Палесе. І гэта таксама, ну, калі казаць, што вось беларуская мова была там афіцыйнай у ВКЛ. Пэўны час вось гэтая мова была афіцыйнай у ВКЛ. І значыць, это таксама трэба шанаваць нават у рамках вось гэтай рэканструкцыі літоўскай традыцыі у дачыненні да Беларусі, так? Вось. Так вось гэта скажем так, пэўная федэралізацыя беларускай культуры, нават калі не казаць пра федэралізацыю такім, ну, у палітычным сэнсе, у тэрытарыяльным, да? Але вось дапусціць легітымнасць існавання вось гэтых розных культурных традыцый, гэта абсалютная неабходнасць для таго, каб выбудаваць легітымнасць з ВКЛ, каб не будаваць гэтую хімеру. Да, вось гэтую беларускую дзяржаву ВКЛ, ці там, не ведаю, Вялікае княства Магілёўскае, да? Ну, это абсурд. Вось. Канешне, ёсць вялікае пытанне, якім чынам увогуле тады вось гэтая заходняя Русь, ці там белая Русь, ці літоўская Русь колішняя, на чым ёй увогуле будаваць сваю ідэнтычнасць. Это вялікае пытанне, таму што, ну, ёсць да літоўскія часы, там ёсць Рагвалота, Рагнеда і так далей, а на чым больш пазнейшую? На Наливайку, на кім? На Паклонскім, Григорію Каніскім, на Семашку. Але прычым Ну, у мяне тады тут ёсць пэўная ВКЛ? прапанова ад канца Не, 16 годзе на уніяцтве, допустим. А чаму б не? ну, допустим, не, ну, але гэта, скажем так, гэта пытанне, якое павінны вырашыць самі русіны нейкім чынам для сябе. Нашчадкі русінаў, так. Мгм. Да-да, разобраться в своей голове, да, с конфликтом двух паўшар'яў у іх галаве, просто, да, вось нейкім чынам яго вырашыць у той ці іншы бок, але не навязваць нам, людзям, якія працягваюць вось гэтую, ну, вось гэтую літвінскую традыцыю, усходнюю літоўскую, не навязваць нам гэтых сваіх шаблонаў, якія абсалютна для нас непрымальныя, да, вось яны і вось гэта пытанне вось як вось такой культурнай федэралізацыі. І я доўгі час быў прыхільнікам таго, каб заходні русізм, ну, у нейкай версіі такой памяркоўнай атрымаў бы правы у Беларусі. Там, ну, я нават спрабаваў там з розным, там, з Бендзіным, там, з Шымавым і так далей, весь нейкі дыялог свой час. Але гэта, на жаль, кончылася поўным фіяскам, таму што ім ніякі дыялог не патрэбны. Яны думаюць, што яны могуць атрымаць усё, што the winner takes it all, што яны змогуць рэалізаваць вось такі чыста заходні рускі праект, ну, фактычна, вось проксі Расіі, Ну, тое, што які сёння мы ён... маем, так? Да, і тое, пра што думаў яшчэ Каяловіч, і, ну, і фактычна, як я падазраю, Баброўскі, на жаль, таксама, тому што Баброўскі ўжо стварыў все перадумовы для такого сцэнару, які ўжо рэалізоўваецца на працягу 200
гадоў. Вось. Ну і нам патрэбна вось гэтая свая культурная аўтаномія, да? Каб нас Мы ж вось проста не чапалі і дазволілі нам на нашай гарадзеншчыне культываваць тое, што мы хочам культываваць, патрабаваць помнікі тых, каго мы хочам бачыць помнікі, да, да, шанаваць музеі тыя такія, якіх мы тэксты, хочам бачыць музеі, якія ну і мы гэтак далей. шануем, і ж каб Так. гэта не было там некай дзяржаўнай здрадай, каб людзі, ну факты часта просто чекісты прысланыя з Масквы адсочвалі вось гэтыя нашы актыўны. Ну і мы сёння ж папросту мы не можам з гэтымі тэкстамі, з гэтымі думкамі вярнуцца на радзіму, так? Ну, Нас там адразу прымуць, ну там з рознымі зачэпкамі, але прымуць, так бы, да? Вось, так. і з турмы у нас не будзе ніякай магчымасці нічога чытаць, там ні пра што пісаць. Вось, вось калі ласка, да? І тая пераемнасць фальшывая з ВКЛ, якую там спрабуе там адбудоўваць Марзалюк, ну, з працягваючымі там фактычна Гэта справу, класічная хімера, абсалютна, да, проста аж справу зуб. Устрялова Да, да. і кампаній, да, і Сінкоўскага і барона Брамбеуса. Гэта просто, ну, фальсіфікат, прычым з патэнцыялам абгрунтавання агрэсіі супраць Літвы, увогуле супраць краін Еўрасаюзу. Так што які нас сцірае просто, як бы, просто вось як гумкай, да, сцірае нас з нашай памяццю, з нашымі ідэямі, з гэтай культурнай прасторы. Так бы мы яго не можам прыняць, да? Вось, і адпаведна, ну, вось гэта падстава. А тады ўжо, калі мы паглядзім, ну, на гэтую тэрыторыю, тады можна казаць пра канкрэтныя рэчы, вось на былую ўсходнюю Літву. Добра, значыць, землямі літоўскай Русі больш-менш все зразумела. Хаця насамрэч все вельмі цяжка. Да, да, вельмі складана. Все запущено, як кажуць. Запущена, да. Ну, добра, пан ужо многа разоў выказваўся аб тым, што нам рабіць са спадчынай вось гэтай усходняй Літвы, усходняй часткі уласнай гістарычнай Літвы, якая знаходзіцца сёння ў межах Рэспублікі Беларусь. Што б пан яшчэ мог бы дадаць да сваіх тэзісаў? Ну, нам патрэбна пэўная інвентарызацыя гэтай спадчыны. Я нават пачаў рабіць непэўныя накіды, да, вось, у тым ліку для дыялогу з літоўцамі. Ну, это такая марудная даволі праца, але розныя аспекты. Нават такая, скажем, ідэя, што каласальная колькасць балцкіх тапонімаў, да, на тэрыторыі Беларусі, там, вось, многія з іх маюць абсалютна канкрэтныя такія тлумачэнні з літоўскай мовы, але яны незразумелыя там сучасным беларусам, большасці там, ну, рускамоўным, беларускамоўным, неважна. І, скажем, як на мой погляд, ввогуле больш шырокі праект, ну, то, што называецца National Gazetteer. Ну, газетір гэта вось такі, як бы такі энцыклапедычны слоўнік этымалагічны, у тым ліку назваў паселішчаў, так скажем, да, геаграфічных назваў. І патрэбна эта праца на дзесяцігоддзі, весці такую працу, каб не толькі балтамоўных, канешне, у рамках агульнанацыянальнага праекту, але калі гэта балцкага паходжання назвы, таму што і славянскія назвы не ўсе зразумелыя, там, да, і не все адноўленыя, напрыклад, ну, вось там чисто славянская, скажем, это, ну, цяпер ёсць Вішнявец у Ставапецкім раёне, ну, як раз у гістарычным тэмам сказаць, але называўся Гавязна калісьці, да, ну, это ў савецкія часы гэта не ведаю, чым яны там асацыявалі, скасавалі гэту назву Вішнявец. А гавяз гэта на старажытна на рускай мове, гэта, ну, расліна, якая, ну, жывакост называецца цяпер, ну, это абсалютна нармальная, прыгожая гістарычная назва, вось. І славянскія назвы таксама трэба. Ну, а балцкія там, ну, як і Венец там, ці Менка там, ці Неміга і так далей, яны таксама павінны быць расшыфраваны, і это павінны быць там, ну, вось кодекс, які ахоўваецца законам, да? Бо гэта ж каласальная багацце гістарычнае, спадчына, вось гэтыя все назвы там, да, неважна там, можа там нават ёсць нейкія фінскія пласты там, да, і гэта ўсё патрэбна вытлумачыць, і гэта ўсё павінна атрымаць афіцыйны статус, так? Вось, і гэта у тым ліку ўнёсак у аднаўленне пераемнасці са старажытнай Літвой, у тым ліку, ну і са старажытнай Русю заадно таксама, да? Вось. Ці іншы прыклад, скажем, калі мы кажам пра гэта 19 стагоддзе,
то калі мы складзем карту там, дзе, напрыклад, нараджаліся самыя славутыя, ну, напрыклад, там, скажем так, кампазітары, мастакі той эпохі, да, вось гэтай Літвы сярэдзіны 19 стагоддзя. Мы бачым, што дзе яны пахаваны, ну, пахаваны часта ў Вільні, ну, не заўжды бывала у сваіх фамільных маёнтках. Я думаю, што Ну, просто шчыльнасць ушанаваць вось гэтыя месцы, так, да, на да. Вось, афіцыйным напрыклад, у меня узроўні. была, ну, такая одна з таксама з таких вот ідэй, якая не ведаеш, з кім падзяліцца, што, скажем, Віленскі універсітэт взяць, так? І калі, ну, там, напрыклад, славутыя людзі з універсітэту там альбо нарадзіліся, альбо пахаваны на тэрыторыі Беларусі, і гэта павінна быць, ну, павінна быць некая адзіны некі знак, напрыклад, да, што вось Віленскі універсітэт, там, да, можна на 3 мовах напісаць, там, ну, да, што польскай, літоўскай, беларускай, і пазначыць все гэтыя, скажем, ну, пахаванні, напрыклад, да, там, ці месцы нараджэнняў знакавых асобаў, звязаных З з Віленскім. літоўскай Гэта, традыцыяй. гэта, гэта сотні бліскучых імёнаў, нават не десяткі, а сотні. І калі вось гэта все стварыць такую агульную вось такую фармат ушанавання, да, бо я лічу, што вельмі важна адбудаваць гэтую пераемнасць з Віленскім універсітэтам, таму што у яго класічны перыяд, да, вось там з самого конца 18 і да моманту закрыцця, то я думаю, што большасць яго дзеячоў сваім паходжаннем, сваёй дзейнасцю звязаны менавіта з тэрыторыяй сучаснай Беларусі. Ну, фармальна на той момант гэта была Літва. На той это абсалютна была Літва, да? Але тым не менш, калі Беларусь хоча адбудаваць пераемнасць, вось яна павінна адбудаваць пераемнасць з гэтымі людзьмі, з гэтай традыцыі, ушанаваць іх, да, там, ну, там, адпаведна, што это ж таксама вялікі працэс. Это трэба, ну, перавыдаваць, тлумачыць, там, да, каментаваць і гэтак Хаця б далей, да? элементарна чытаць. Так, так. Вось. Вось такіх момантаў. Вось. І адпаведна, што мы павінны разумець, што сапраўды на нашай тэрыторыі знаходзяцца вельмі важныя цэнтры такія палітычныя Літвы, як скажем. Ну, вось, я зразумела, што Крэва, там, ну, там зараз сёе-тое робіць, ну, аднаўляецца замак, там і вельмі прафесійна робяцца і раскопкі, і іх інтэрпрэтацыя. Значыць, тут трэба аддаць належнае тым людзям, якія гэта робяць канкрэтна у такія цяжкія часы. Вось. І гэта як і станоўчы прыклад. Вось. Ну, конечно, магчымасці інтэрпрэтацыі у гэтых людзей моцна абмежаваныя ў сучаснай Беларусі, гэта мы разумеем, не будзем іх за это там дакараць іх. Вось. Ну, будзем, можа быць, дачакаемся калі-небудзь часоў. Але ёсць, скажем, іншыя месцы, ёсць там, ёсць горадня, да, месца, дзе па квоце, там, ну, тэоретычна кожны трэці, там, можа быць, менш было, але кожны трэці сейм Рэчы Паспалітай мусіў адбывацца ў горадні, там, і там, і в тым ліку сумна вядомыя сеймы там адбываліся. Ну, тым не менш, гэта ж частка літоўскай дзяржаўнай традыцыі таксама, да, вось, як бы, это трэба адпаведным чынам асвятляць, ушаноўваць, ну, і гэтак далей, там, скажем, ружаны, ну, таксама зараз выбудоўваюцца, все, вось. Але, ну, я думаю, што мала хто распавядае пра тое, што это, скажем, падчас гэта маскоўскай акупацыі Вільні, да, крывавая была, катастрафічная. Вось гэты, ну, тое, што ўдалося захаваць, это рэліквіі святого Казіміра, там частку дзяржаўнага архіву, там інсігніі, скарбу вывезлі якраз у гэтую рэзідэнцыю сапегаў, і фактычна ў гэтым сэнсе на той момант поўнай катастрофы, як бы, ружаны, ну, так, сімвалічна былі такой сталіцай, як бы, там, да, Літвы праз гэты вось факт, ну, паміж 1655 і 1660 гадамі. Вось. Ці там мураваныя геранёны, колішняя рэзідэнцыя, это першая мураваная Радавое рэзідэнцыя. гнездо Гаштольдаў. Так, так, як бы там, ну, таксама ж важнае такое месца для гісторыі Літвы. Вось гэта ўсё, ну, там, ну, не ведаю, гэта такое залатое кольцо, такі, ну, русский тэрмін, да, ну, просто я так для паспалітага разумення кажу, што вось залатое кольцо Літвы ў Беларусі, да, вось гэтай усходняй Літвы, да, вось, ну, там яшчэ некаторыя іншыя месцы, да. Вось яны павінны атрымаць адпаведную інтэрпрэтацыю у рамках вось менавіта гэтай дзяржаўнай культурнай традыцыі. В рамках просто сваёй традыцыі, у Так, рамках так. той традыцыі, да якой яны належалі. Беларусь перастане сябе інтэрпрэтаваць як вось гэта, ну, як спадчына тых толькі Радзімічаў, Дрыговічаў і тых палачанаў, да?
Вось, і ну, забываючыся там про Літву, про ятвягаў, про бужанаў, валынянаў, да, вось гэта як бы іх не існавала, да, потому что яны, нават калі гэта славяне или нейкія там звязаныя з гэтымі галічанамі, да, з гэтымі бандераўцамі, умоўна кажучы, это ўжо не надзейна, да, это ўжо не сваё. Ну, вось, таму, нават таму это Берасце, Кобрын, Пінск, это ўжо не зусім сваё такое, альбо іх трэба затаптаць і максімальна русіфікаваць. Там. І гэтак сама, як і гэтую шчужаншчыну, да? Вось. Я, дарэчы, вельмі негатыўна ставіўся ў свой час, я просто там, ну, маўчаў у 20-21 годзе наконт шчужаншчыны, да? Але я не разумеў, чаго кайфуюць гэтыя беларускія нацыяналісты, свядомыя спадары, Ведаю. потому что у меня зусім іншае ўспрыняцце Я на шчужаншчыны. той момент был на первом курсе, мы просто с сябрами смеялись страшно з гэтага ўсяго. Да, ну я не разумею культу гэта там просто такая ну некая ну вось это профанацыя да там тому что ну і абсолютно так скажем затоптванне вось гэтай рэальнай традыцыі вось гэтай ну это колішняго там лідскага павету да там, Ну так Шчучын, прашу прабачэння, калі не памыляюсь, альбо Кашталян Троцкі, альбо ваявода Троцкі, Пётр Лелюш, пачатак 15 стагоддзя, першая палова 15 стагоддзя, ён якраз меў маёнтак вось у ваколіцах Шчучына. Вось. Казімір Альхімовіч адтуль. да, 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 ну то супер важны для гісторыі вось гэтай нашай славянскай Літвы да вот гэта 19 стагоддзя. А славяніны, я б сказаў, бо Ну, зараз да, да, за да. пана словы зачэпяцца і пойдуць зноў тэорыі пра Ну, славянство. скажем, о славянин, да, ну, я не разумею, там, калі ласка, у тым нацыянальным мастацкім музеі Літвы, там, да, його ж картины на почесным месцы. Ну, так. І там-то ніхто не кажа, што ён не літоўскі мастак, да? Ну, так. Вось. Ды вось некаторыя контуры таго, што павінна ну, рабіць на добры лад, калі б Беларусь была цывілізаванай краінай, і бы яна б спыніла нарэшце гэтую гвалтоўную русіфікацыю ўсходняй Літвы, да, тая, якая пачалася вось, ну, марудна 200 гадоў таму, ўжо так больш інтэнсіўна з 1890-х гадоў, і ўжо з узнікненнем беларускага праекту просто вось яна расквіла просто пышным цветам, да, што называецца. Вось. І, ну, нарэшце трэба падводзіць рысу пад гэтым. Добра, Александр Валерьянович, дзякуй вялікі. На заканчэнне я б хацеў бы прывесці пану і шаноўным гледачам адну абстракцыю адносна таго, як у нас, на мой погляд, выглядае сёння пераемнасць, калі так у цэлым, і ў Літве, і ў Беларусі пераемнасць са старой Літвой. Давайте уявім з панствам, што сёння у Наваградак, у свой родны Наваградак прыехаў Адам Міцкевіч. Першае, што б ён сказаў: ага, значыць, мужыкі-сяляне захапілі ўладу, нарабілі свае парадкі, другое, зрабілі гэта так, як таго хацелі маскалі. Это у Наваградку. А калі б Адам Міцкевіч прыехаў у Коўна, падобна. Балтамоўныя мужыкі-сяляне захапілі ўладу і навялі свае парадкі, толькі без уплыву маскалёў. Зразумела, што абстракцыя даволі грубая і не вельмі карэктная, але што я хацеў пра яе сказаць? Што тут, на мой погляд, пакуль аж не адбудуцца кардынальныя рэзкія нейкія змены ў гэтых двух дзяржавах на палітычным узроўні, перш за ўсё, з рэзкім асуджэннем усяго, што адбылося ў 20 стагоддзі, то бок плане, што вплоть да таго, што абвяшчэннем гэтага стагоддзя самым чорным часам у гісторыі зямель былога Вялікага княства Літоўскага, пакуль не адбудзецца вось такога і такіх кардынальных зменаў, на гэтых землях все роўна далей, сколькі б не спрабаваць выбудоўваць некую пераемнасць, упісваючы яе альбо ў заходні русізм, альбо ў нацыяналізм, так, гэтую пераемнасць са старой шляхецкай Літвой. На гэтых землях все роўна будзе фаніць, просто фаніць тым, што тут калісьці адбыліся ў некалькіх перыядах нейкія такія гвалтоўныя змены з інтэлектуальнай элітай гэтага краю і з традыцыяй інтэлектуальнай гэтага краю. То бок, альбо гэта і это заўсёды будзе адчувальна, што калісьці ў пэўны перыяд проста інтэлектуальная эліта краю альбо была прыціснута і пастаўлена ў далёкі куток, альбо проста выселена і вынішчана. Вось. І вось праз такую абстракцыю я хацеў бы паказаць, што да, у сучаснай Літве зрабілі сапраўды вельмі многа, але, на вялікі жаль, асабіста для мяне пакуль нават і гэтага недастаткова. Ну,
я, я больш пазітыўна стаўлюся до того, што ну асабліва ў 21 стагоддзі, калі Літва перасэнсоўвае сваю гісторыю, ну я про гэта і сказаў, я сказаў, што для нас гэта адназначна прыклад, і можа быць не ўсё толькі кепскае, і Адам Міцкевіч знайшоў бы, калі прыехаў, ну і чаму коню, перш за ўсё ў Вільню, як бы ён знайшоў бы там, я думаю, што ён бы знайшоў там, ну так, гіпатэтычна, мы ж його не можам воскресіць, і непрыемныя для сябе рэчы, і прыемныя, але я думаю, што прыемных больш. Ну, наконт таго, што 20 стагоддзе было самым трагічным, ну, дастаткова трагічным было ж і 17 стагоддзе, разумее пан, калі, Так. напрыклад, Вільня была захоплена, і там амаль усе жыхары Але менавіта за 20 знішчаны стагоддзя ўзнутры. вось эта старая літоўская традыцыя вынішчана апынулася. Практычна І мы, забітая. Вось што і мы, именно. на жаль, нічога не ведаем, якім па выніку кажацца 21 стагоддзе. Тут пан заспее большую яго частку, чым я. І ведаеце, што як бы і вось гэтая глобалізацыя і новае перасяленне народаў і штучны інтэлект і гэтак далей, мы па факце не ведаем, што будзе адбывацца з нашай гістарычнай Літвой ў 21 стагоддзі. І ці не можа яно аказацца яшчэ больш трагічным, чым 20-е, гэта нам пакуль што не дадзена ведаць, гэта будуць ведаць толькі людзі, якія яго пражывуць і змогуць асэнсаваць. Добра, дзякуй вялікі, Александр Валерьянович, дзякуй вялікі нашым гледачам, слухачам. Заўсёды вас чакаем, любім, шануем. Вашых Всяго каментароў, добра. прапаноў наступных сюжэтаў, новых цікавых удзельнікаў таксама. Всяго добрага, ясна вельможныя панове.